Сёння мы вам раскажам пра касцёл святой Тэрэзы і калегіум піяраў у Шчучыне, дзе навучаліся знакамітыя навукоўцы і дзеячы мастацтва, такія як нацыянальны герой Чылі і філамат Ігнат Дамейка, філосаф і асветнік Казімір Нарбут, вядомы польскі паэт Юльян Корсак. Дзеля таго, каб мы пачалі аповед пра касцёл, некалькі слоў пра ордэн піяраў. Ордэн піяраў быў заснаваны ў 1597 годзе іспанскім святаром Юзефам Каласансам, зацверджаны папам рымскім Рыгорам XV у 1621 годзе. Мэтай ордэна было выхаванне і навучанне моладзі пра стварэнне сеткі калегіумаў, а не палітычная ці рыцарская дзейнасць. У 1641 годзе кароль Уладзіслаў Ваза персанальна папрасіў Юзефа Каласанса даслаць місію піяраў у Рэч Паспалітую, каб пазбавіць манаполіі езуітаў у галіне адукацыі. Менш чым за стагоддзе па розных кутках Вялікага княства Літоўскага узніклі калегіумы. Так, у першай чвэрці 18 стагоддзя уладальнік Шчучына фундаваў у мястэчку калегіум піяраў, а таксама перадаў манахам парафіяльны касцёл святога Юрыя, заснаваны ў 1436 годзе. Пасля таго, як Шчучын аказаўся ў складзе расійскай імперыі, у 1826-1829 гадах былі перабудаваныя мураванамі касцёл у гонар святой Тэрэзы і сам калегіум на грошы князя Францішка Ксаверыя Друцкага-Любецкага. Па закрыцці паліцыі філіяла філаматаў у 1825 годзе ў Шчучыне калегіум быў ператвораны ў звычайную пачатковую школу, а ордэн скасаваны. Але манахі-піяры змаглі вярнуцца да адукацыйнай дзейнасці ў 1919 годзе з дазволу ўладаў міжваеннай Польскай рэспублікі і былі там нават падчас Другой сусветнай вайны. Наступны раз надышоў толькі ў 1988 годзе, калі савецкая ўлада вярнула храм і калегіум вернікам. Калі ўлічваць час будавання і уважліва агледзець храмавы комплекс, то мы з лёгкасцю можам назваць стыль – неакласіцызм. Касцёл уяўляе сабою крыжова-купальную аб'ёмна-прасторавую кампазіцыю, у якой дамінуе высокі купал на васьмерыковым барабане. У дэкоры фасадаў выкарыстоўваецца дарычны ордэр. Вось сіметрыі падкрэсліваецца ўваходным праёмам з сандрыкам, акном у фігурнай ліштве і люкарнай на франтоне. Бакавыя фасады падзяляюцца высокімі паўцыркульнымі аконнымі праёмамі. У сярэдзіне сцены падзяляюцца паўкалонамі і аздабляюцца па ўсім перыметры шырокім карнізам. Дарэчы, мы вам раім наведаць Шчучын не толькі дзеля касцёла. Памятаеце род друцкіх любецкіх фундатараў касцёла? Дык вось, іх неакласічны палац таксама добра захаваўся і па наш час, у паўночнай частцы месца, на беразе ракі Туркаўкі. Дабрацца да Шчучына можна на машыне ад бліжэйшага абласнога цэнтра, Гродна, цягам гадзіны. Дыстанцыя складае каля 70 кіламетраў.